Заняткі спортам дапамагаюць падцягнуць цела, зараджаюць энергіяй і дораць цудоўны настрой. Асабліва, калі займаешся ім у прыемнай кампаніі. Так, у мінулую суботу каля Лысай гары прайшлі спаборніцтвы па лыжных гонках у рамках спартакіяды сярод працоўных калектываў Шклоўскага района. Такая спартакіяда праходзіць ужо шмат гадоў і збірае самых актыўных працаўнікоў арганізацый і прадпрыемстваў раёна. І нават нягледзячы на марознае надвор'е, якое выдалося ў гэтую суботу, яны з радасцю спаборнічалі на хуткасць у лыжнай гонцы, якая праходзіла ў форме каманднай эстафеты. Начинали мужчины до 40, передавали вторые номера мужчины старше 40, также третьи номера женщины до 35, финишировала женщина старше 35. Потрясающе, все болели, эмоции хорошие, каждый поддерживал своих. Провели, все прошло здорово. Кожны ўдзельнік спаборніцтва падышоў да іх з адказнасцю і не хацеў саступаць сапернікам. А для гэтага каманды праводзілі насычаную падрыхтоўку, прычым на працягу не аднаго года. Уже где-то лет 11, как работаю в хозяйстве, так и участвую каждый год. Какие впечатления от этого года? Как впечатление? Как обычно. Обычные соревнования по лыжам. Холодно, правда, ветер сильный очень. Ну, так как всегда. Адреналин, эмоции. На победу настроены? Всегда. У выніку багатых на станоўчыя эмоцыі і спартыўны азарт спаборніцтва выявіліся пераможцы. Трэцяе месца заняла каманда завода газетнай паперы, другое – адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйская». Ну а пераможцамі спаборніцтва стали лыжнікі з каманды папяровай фабрики «Спартак». Хоть и погода очень холодная, сегодня очень ветрено, но это не помешало проехаться, хорошо проехаться. Такие мероприятия – это очень здорово, они очень закаляют, объединяют команды, предприятия, какой-то командный дух. Вот. В общем, очень-очень круто. Холодно, но круто.